Асцярожна, Яначка. Вось тут о, прымацуем. Сядайце, дзядулечка, калі ласка. Сядайце, дзядулечка. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Рады вас бачыць, дзядуля Дабрадзей. Вы такі святочны. Яна, потым будзеш любавацца, а зараз дапамагай мне куфар цягнуць. А, добра. Добры вечар усім. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Ой, не адказвае. М? Ніякага чараўніцтва тут няма. Гэта не сапраўдны дзядуля. Ой, і як Дабрадзей гэты куфар носіць, І а? праўда, ён цяжэй, чым мы разам узятыя. Яна, Цёма, прывітанне. Можа, вы мне растлумачыце, чаму сапраўдны дзядуля Дабрадзей нас не сустракае? І хто дазволіў вам чароўны куфар браць? Добры вечар, феечка. Мы тут з Янкай такое задумалі. І мы вялікія малайцы. Хутчэй растлумачце мне, што вы задумалі? Сёння ж першы дзень кастрычніка. Так, і што? А тое, што сёння віншуюць усіх сталых людзей. Добра, што вы пра гэта памятаеце. Вось таму мы вырашылі даць нашаму паважанаму дабрадзею выхадны. Прапанавалі яму сёння адпачыць, а самі паспрабуем яго замяніць. Вось яно што. Адпачывайце, паважаны дабрадзей. Цёма і Яна вас не падвядуць. Дабрадзей дазволіў нават свой куфар чароўны ўзяць. Зразумела, тады чароўная палачка мая сёння не спатрэбіцца. Не будзем час цягнуць, станем хутчэй дабрадзеямі. Па казках павандруем. І я з вамі. Куфар чароўны, зрабі нам ласку, аднясі у казку. Ой, Цёмачка, ніколі б не падумала, што з цябе такі прыгожы шэры ваўчок можа атрымацца. Ваўчок? Зараз я як шчоўкну сваімі зубамі, і не будзе гэтай рагатухі ў чырвоным капелюшы перада мной. Ой-ой-ой-ой, не падыходзь да мяне, шэры воўк. Я зараз паляўнічых паклічу. Бяжы хутчэй у іншую казку. Нікуды я не пабягу. Ты бяжы. Вось, я хацела ў казку з прынцэсамі трапіць, а не з зубатымі і хвастатымі ваўкамі. У, як защёлкаю зубамі, як затупаю нагамі. Ратуйце! Ратуйце, паляўнічы, хутчэй сюды! А, ратуйце! Хто мяне клікаў? Я! О, зараз я й гэтага паляўнічага з'ем. Ой, ёечкі, як кажа ў гэтых выпадках дзядуля Дабрадзей. Чу-чу-чу, не справіліся мы з падарожжам у казку. Цяпер ці вернемся назад у калыханку? Не Куфар, дапамагай! Аднясі нас з гэтай казкі! Фух, без сапраўднага дзядулі Дабрадзея не атрымалася ў нас з ваўком дамовіцца. А я, здаецца, здагадалася, у чым тут справа. Наш дабрадзей заўсёды прыказкамі ды прымаўкамі сыпле. Яны быццам чароўныя словы яму дапамагаюць. А што? А давайце і мы трошкі папрымаўляем. Я буду пачынаць, а вы працягвайце. Давайце! Без мукі няма, Бліноў. а без мукі няма. Навукі! Малайцы вельмі уважліва дзядуля Дабрадзея слухалі. Давайце далей. Давайце! Мгм. Чалавек без сяброў. Што печ без дроў? Гэта наш дабрадзей часта паўтарае. Бачыце, куфар і сапраўды да слоўцаў Дабрадзея прызвычаіўся. Так-так, чароўным святлом засвяціўся. Паважаны дабрадзей, мы віншуем вас са святам дзядулі. Жадаем здароўя і поспехаў вам, наш любы. А куфэрак ваш чароўны ад вашага імя папросім паказаць нам самую цікавую казку. Так-так. Куфэрак чароўны. Зрабі нам ласку. Аднясі у мультыплікацыйную казку. Мне здаецца, што дзядулю нешта не падабаецца. Можа, тое, што мы яшчэ спаць не адправіліся? І не склалі цацкі, і не пачысцілі зубкі. Ой, колькі ўсяго дзядуля Дабрадзей заўважае. На то ён і дзядуля. Таму хуценька ў ложачкі восеньскія сны глядзець, якія я вам абавязкова начарую. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.